Нас таких Свердловых у Беларуси до холеры. Ты ж журналіст, так? Профессионализм бабки со двора. Про ці кніжку ты не напісаў. Давай по пілку лепш. Этапам из Твери зла немерен. Ты так само скуф яшчэ ты. То бок усё ж такі ўзровень прафесіяналізму ў прапагандыстаў ёсць? Это мазахізм, што ли? У голове насрано. Давай, адпачывай. Никуда не лезь. Все нормально. Без тебя разберемся. Трудно. Твои гаранты, ну, пробач. Сёння ў меня ў гасцях журналіст, галоўны рэдактар Еўрарадыё, інтэлектуал і чалавек, у гонар якога названа нават вуліца, Павел Свердлоў. Прывітанне, Павел. Прывітанне. О. Павел, ну а калі сур'ёзна, вось вуліца Свердлова, это твайго нейка сваяка? Ці што? Не, мы з тым Свердловым не сваякі. Але, канешне, шмат разоў у мяне была такая сітуацыя, што вось як ты, так і пытаюцца, ну што, сваяк твой? І я часам шчыра адказваю, ну да, сваяк. Цяпер магу прызнацца на ўвесь свет, не сваяк, нас такіх Свердловых у Беларусі да халеры. Прозвішча распаўсюджанае, нават быў адзін Павел Свердлоў, які жыў непадалёк ад мяне, і нас блыталі врачыхі, тэрапеўткі ў паліклініцы ўвесь час. Ну, насамрэч, Павел, ведаеш, я табе сёння сюды паклікаў, каб табе дапамагчы. Ну, хоць ты. Бо ты увесь час працуеш. Так сказаць, не выпускаеш тэлефон з рук. Гувна правда. Ну. Ты скраў мой тэлефон. Так, таму, па-першае, забраў твой тэлефон. Па-другое, хачу, каб ты трошкі адпачыў. Давай, адпачывай. Як ведаеш, это ёсць у тиктоку такія ролики про мужикоў за 40, да? Вось, і там типа ёсць мужик за 40 развітаўся з дзяўчынай. І он такой... Карацей, я так разумею, што ты не ўмееш адпачываць. Таму давай так. Буду задаваць табе розныя пытаннічкі. Давай по пілку лепш. Я не п'ю. Ладно, тады і я не буду. Павел, скажы, вось ты шмат працуеш, а ці ёсць у цябе хоббі? Ну, конечно. Напрыклад, я гуляю Покемон Го. Я калекцыяную піва. О! Я гуляю штодзекалі. Ну, яшчэ, я думаю, можна знайсці. У мяне ёсць яшчэ такое хоббі, яшчэ я збіраю пакецікі з цукрам. І ў мяне ў кватэры да халеры проста цукру стаіць. Это на выпадак чаго? Ядерной войны? На выпадак зомби-апокалипсиса, да. Так что вы все, вас будут жерти зомби, а я буду пить чаечек с цукром. А вот скажи, дарэчы, про покемонов. Вось ты тут обмолвился. Это что, это ты ловишь покемонов, что ли? Ну, атрымліваецца, ловлю. Это что, у табе жыве нейкі унутраны амапавец, что ли? А, ты так, типа, внутренний амапавец. Ну, это у нас называется тренер покемонов. А ўвогуле, мне здаецца, што амапавец жыве ў кожным. Увогуле мы такія стартуем з аднолькавымі суадносінамі, там, амапаўца, дыктатара, свабоднага чалавека. Вось, а далей амапаўца трэба ў жыццё. Вот. Што ў жыццё? Стартуем. Стартануць яго? Пінка даць пад зад, ці што? Ну, вось, калі боженька... За это, ведаеш, прадугледжана крымінальная адказнасць. За пінок? За пінок. Мне здаецца, што адміністрацыйкай можна адбіцца. Яшчэ одно твоё хобі, якое ты ўжо закрануў. Ты кажаш, што ты граеш у што, дзе, калі. Все так. Ці граў? Ці яшчэ граеш? Конечно, у Варшаву пераехала, і што, дзе, калі таксама, все пераехала. І гэта? Знатакі ўсе тут? Ну, не ўсе. Пакуль яшчэ не ўсе. Яшчэ некалькі засталося ў Беларусі. Парочка. Якія яшчэ не до конца ўсё даведаліся, так? А яшчэ іх не нармалізавалі там аканчательна. А скажи вот такое пытанне. А ці ёсць у цябе крыштальная сова? Ёсць, да, ёсць. О, нічого сабе, я думаю, што няма. Ну, ёсць. Ну, расскажы-ка, расскажы.
калісьці крышталёвую саву даюць у тэлеклубе. Вось, і ў беларускім тэлеклубе я ніколі не здымаўся, але я здымаўся ва ўкраінскім тэлеклубе «Што дзе калі». Там было трэба ехаць у Кіеў, праходзіць адбор, і я прайшоў адбор. Вось, і ў маёй камандзе гулялі вядомыя пасля па расійскаму праекту Юра Філіпаў, Інна Семёнова і Лёша Самулёв. Вось, гэта была такая расійска-украінска-беларуская каманда. І ў 2011 годзе я атрымаў крышталёвую саву як лепшы гулец. А скажы, а ты яе калі-небудзь на глобус нацягваў? Ну, калі б мне яшчэ падарылі глобус, то, магчыма, паспрабаваў бы, але вот это мне трэба было з Дар'яй Домрачавай скарыфаніцца. О, дакладна. У яе крышталёвы глобус, вось гэта, да, за біятлон. А ў цябе сава. Крышталёвая сава. Але яна, бачыш, скарыфанілася з нарвежцам. Ну, з нарвежцам цяжка канкураваць там. Але я ўсё роўна, Паша, хачу праверыць, ці сапраўды такі інтэлектуал, як падаешся. І зараз прапаную табе пагуляць у гульню, якая так і будзе называцца «Што, дзе, калі?». Перад табой будуць з'яўляцца карцінкі парамі. І твая задача будзе адказаць, што гэта было, дзе гэта праходзіла, ну і калі, то бок год. Ну, давай. Давай, першая пара. Ну, я бачу, што на першай карцінцы это 1996 год, гэта адкрыццё Макдональдса першага ў Мінску. Правильно. Да, хаця мяне там не было, я гэтага не памятаю. У мяне першыя такія плюс-мінус свядомыя ўспаміны пра Мінск, яны якраз такі 97-м годам датуюцца. Гэта быў дзень горада тады. 930 гадоў, было вельмі цікава мне, маладому, у гэтым усім прымаць удзел. Ну, а другое гэта што? Гэта Макбай у нас открываецца, да? Это фудтрак. Это фудтрак. Макдональдс, это анти-Макдрайв, да? Это калі у Макдональдс ты прыязджаеш на сваёй машыне і там табе з вакошка даюць нейкую ежу, то гэтым Макбай прыязджае да цябе. Ну, і гэта будзе, я думаю, 2023 год, да? Калі яны з'явіліся? Недавно. Ці ў 24-м. Это, ведаеш, як фудтрак, это аўталаўка, якая па вёсках будзе таксама ездзіць. Ну, давайте паглядзім правільныя адказы. Аўтамаклаўка. 2024. Ну, трошки не угадаў. Ну, в прынцыпе, правильно. Ну, это... недавно. Да, недавно. Это было самое лёгкое. Цяпер так. Пяройдзем да наступнай пары. Ага. Ну, глядзі, на першым кадры гэта, конечно, 1994 год. Я думаю, што дакладна мог бы быць 95-й, але ў канцы 95-го года прайшоў рэферэндум і герб і сцяг памянялі. Але я думаю, што пасля адзіных чэсных выбараў, якія прайшлі ў Беларусі, Лукашенко прымае прысягу, хутчэй за ўсё, да? Ці не? Ну, можа быць, пасля дакладны адказ паглядзім. Так, ну, такая-то дом правасуддзя ў Мінску. Там падзеі адбываюцца рэгулярна. Як бы, што ты маеш на ўвазе? Я хачу табе падказаць, што гэтыя падзеі, карцінкі і падзеі паміж сабой звязаныя. Ну, вось глядзі, на першай карцінцы бела-чырвона-белы сцяг, правильно? Да, і герб. А на другой, як ты ўжо сказаў, дом правасуддзя. Ну, там напісана проста. Якога раёну? Ну, гэта дом правасуддзя, на ўвесь горад Мінск, але калі ўключаць журналістыку, дык там 3 суды: Кастрычніцкага, Ленінскага... Кастрычніцкі нас цікавіць раён. Кастрычніцкі раён, да? Ну, успамінай, што ж Кастрычніцкі суд зрабіў? Кастрычніцкі суд што зрабіў? Ды шмат. Как-то этапам ствялі, зла не мелі. Ну, звязаная з бел-чырвона-белым сцягам і гербам пагоня. А што, ён прызнаў экстрэмісцкім? Можа быць, не? Не можа быць, а дакладна, а ў якім годзе? Не можа быць. Ну, я думаю, што недавно мода гэта прызнаваць экстрэмісцкім яна пайшла калі? У 20-м, 21-м. Ну, давай, ставлю на 21 год. Думаю, што яны доўга не адкладалі. І увага, правільны адказ? 22. 22. Ўсё ж такі на 1 год ты памыліўся. Трэцяя пара.
Так, ну глядзі. На першым здымку гэта дзень волі, ён жа стагоддзя абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі ў 2018 годзе. А на другім Сергей Кабакович, гэта прэс-сакратар следчага камітэта. Тут ты мяне не падманеш. Гэты твар я пазнаю. Нават калі мяне разбудзяць пасярод ночи. Нават калі ён тебе разбудзіць пасярод ночи. Ну, калі ён мяне разбудзіць пасярод ночи, это, конечно, да. Спадзяюся, што не будзе такого. Вось. І што звязвае, ты хочаш... Што звязвае гэтыя дзве карцінкі? Глядзі, у мяне такая версія, таму што на першай карцінцы опера, а на другой карцінцы опер. Ага, ты вот так вот вырашыў пайсці. Як табе шах і мат? І скажы, што гэта неправільна. Не, гэта правільна, но мой ход думак трошкі ў іншым. Ну што, здаешся? Ну, спадзяюся, што ён там кажа. Дарагія беларусы, сёння я ад імя следчага камітэта віншую вас з днём волі. Калі недаўна, значыцца, 106-я гадавіна абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі, пачатка беларускай самастойнай незалежнай дзяржавы. Так ён казаў. Карацей, вось так ты чытаеш апошнія навіны. Давайте паглядзім правільны адказ. Ну, 2024 год. Ну, слухай, мне здаецца, дарэчы, што... Это ён казаў, як што ён узбуджае справу супраць удзельнікаў Дня волі за мяжой. Нам бы ўсім паменей, канешне, звяртаць увагу на гэтыя справы, таму што яны ўсе існуюць для запужвання от нас. Да? І мала таго, мне здаецца, што вось гэтыя губазікаўскія каналы ў тэлеграме, які там блакуюць, якія разблакоўваюцца ўвесь час, да? Яны ж іх вядуць для нас, для незалежных журналістаў, бо ні СБ, там, Беларусь сегодня, ні там СТВ, ні Белта, яны ж не перадукоўваюць з тых каналаў нічога. А мы вот там таго затрымалі, этого затрымалі, да? Вось, бок яны намі маніпулююць, яны для нас вось гэтую інфармацыю ў пабліку кідаюць. Што за Арнольд Шварценеггер у нас у кадры на першым здымку. Так. Ну, это ўжо паскладаней. Так, ну, я думаю, так. Калі сур'ёзна адказваць на гэтае пытанне, то мне здаецца, што на першым здымку у нас кадр з фільма, прысвечанага Кастусю Каліноўскаму, напрыклад. А на другім здымку у нас, я думаю, што не Мінск, хутчэй за ўсё. Вось па такой чырвонай дахоўцы, мне здаецца, што, магчыма, гэта Вільня, і, магчыма, гэта перапахаванне Кастуся Каліноўскага, парэшткі якога знайшлі там на гары Гедыміна. І які это год? Слухай, гэта год яшчэ траваядны нейкі, таму што я памятаю, што там была афіцыйная нейкая беларуская дэлегацыя, быў віцэ-прэм'ер Петрышэнка, да якога там чапляліся журналісты. Я думаю, што гэта 2020 год, але яшчэ, напрыклад, пачатак яго, типа люты, там, травень, сакавік, што-небудзь такое. А кадр з фільма? Ну, кадр з фільма, блісні эрудыцыяй. Значыцца, вот хочаш, каб прям бліснуць эрудыцыяй, да? Ну, фільм маглі здымаць да стагоддзя са дня, уласна кажучы, катаванняў і павешання Каліноўскага, тады 1964 год будзе. І увага, правільныя адказы. Фільм у нас 27 год, гэта хіба што першы ці другі беларускі фільм, яшчэ без гуку. Ну, а перапахаванне Кастуся Каліноўскага было у лістападзе 2019 году. Ну, і апошняя пара карцінак. Ну, так, на двух карцінках Дзеніс Дудзінскі, як мы бачым. Але ёсць нюанс, да? Так. Нейкі. Гледачы з добрым зрокам, я думаю, убачаць, які год там напісаны. Калі Дзеніс вядзе славянскі базар, я вот добра не бачу, ну, відаць, 2016, да, ну, нейкі такі. Ну, падказка для тебе была, конечно. Таксама траваядны, да, год. А тут, я думаю, што гэта Дзеніс Дудзінскі, там таксама ёсць падсказка, да, па літарах Ліўпаль, нескладана зразумець,
што дзеянні адбываюцца ва ўкраіне, магчыма, недзе ў раёне Марыуполя, дзе Дзеніс працаваў на вайне з Украінай. Ну і калі ён яшчэ... Супраць каго? На вайне з Украінай? Ты як Гагарін, да? Ну як вы там патомкі? Як? Ну, ваёем з Украінай. А супраць каго? Ну? Ну от, супраць Расіі атрымліваецца. Так, ну гэта 2022 тады будзе год, таму што іначай бы ён не патрапіў туды, я думаю. І увага, правільныя адказы. О, нормас. Бліскуча, Павел, бліскуча. Даказаў, што ты сапраўдны інтэлектуал. Ты ж журналіст, так? Ну, ёсць крыху. А гэта вось, ну так, шчыра скажы, небяспечная ж прафесія, так? Так, вельмі небяспечная. Вось скажы, цябе калі-небудзь білі за тое, што ты журналіст? Ну, ведаеш, у прынцыпе, да. Калі я трапіў на Акрэсціна, напрыклад, калі я трапляў у 2011 годзе падчас маўклівых пратэстаў у Раус, там, конечно, папінавалі сліганца, але я думаю, што не больш. І нават у турме пасядзеў? Ну, это ж не турма, это ж ізалятар. На Акрэсціна там? Это не лічыцца. І Акрэсціна тады яшчэ, канешне, было іншае. Ведаеш, это цяпер там ложкі, але без матрасаў. А калі я сидзеў... А раней відайцы былі? Ну, ты, конечно, на трасянцы лупіш. Ну, а як, ты думаеш? Ну, з кім павядзешся, таго і набярэшся. Глядзеў недаўна відэа, калі рыхтаваўся да этой праграмы. Менавіта. Відэа, значит, твоё інтэрв'ю пасля таго, як ты выйшаў з Акрэсціна. І ты сказаў, што напішаш абавязкова кніжку. Можа, гэта будзе ну і нават паўнавартасная такая кніга. У прынцыпе, мне за 15 сутак прыйшло так некалькі думак, некалькі сюжэтаў наконт таго, пра што яна магла быць. Ну як, справы напісаў? Ведаеш, я не кніжку напісаў, я напісаў слоўнік Акрэсціна. У нас была такая серыя публікацый, і там былі словы, з якімі я сутыкнуўся. І, ну, там шмат было словаў, можа быць, 100-200, да я ўжо не памятаю, калі шчыра. Это ж было ў 2012 годзе. Вось, памяць каротка. Але можна пагугліць. Ты умееш? Ці ў тебе лапкі? У меня лапы короткие для гугла. У меня іншы этот самый інфарматор. Видишь, телефон. Телефон. А факс ёсць? Факс? Без факса... Куплю, каб звязацца са яшчэ адным чалавекам. Да, з іншым. Вось. Іншым дзедам. Не, трэба не так. Трэба не так. Факс — гэта як чат-бот плана перамога. Ты яго сабе ўсталяваў і сидзіш і глядзіш на яго і чакаеш, пакуль з табой звяжацца той самы чалавек, дашле табе інструкцыі, і тады ты такой чык, і все, пойдзеш. Караці, кніжку ты не напісаў? Не, кніжку не напісаў. Я так разумею, ведаеш чаму? Таму што у вас на Еўрарадыё кніжкі дазволена пісаць толькі з метро Лукашуку. Ты, як галоўны рэдактар Еўрарадыё, узяў бы да сябе на працу якога-небудзь былога прапагандыста? Ну, гледзячы каго, тых, канешне, хто цяпер працуе на тэлебачанні, тых, хто там 20-м годзе рабіў гэтую брудную справу, дапамагаў заціскаць пратэсты, я думаю, што не. А ну, на якой-небудзь бы так это... перавыхаванне, так бы мовіць. Слухай, ну якое тут ужо перавыхаванне? Тут ужо зразумела, што чалавек настолькі беспрынцыпны, да, што яго настолькі не хвалюе ну, нешта большае, маральны бок таго, што ён робіць, што ну, не трэба нам такога, мне здаецца. Такому чалавеку лепш з журналістыкі, конечно, спірдаляць, як у нас тут кажуць. Вось. Так-то на Еўрарадыё працуюць і добра працуюць некалькі чалавек, да, якіх мы забралі з СБ, там, са Спутніка, ось з такіх месцаў. То бок усё ж такі ўзровень прафесіяналізму ў прапагандыстаў ёсць? Ну, конечно, ёсць. Ёсць. Проста сэнс цяперашняй беларускага тэлебачання там і гэтых афіцыёзных газет, што ніякі прафесіяналізм чалавеку не патрэбны.
Адны просто паліваюць брудам палітычных апанентаў Лукашэнкі. Да, Ну, то ж таксама трэба так, а які тут трэба? Не, это прафесіяналізм бабкі са двара. Ну, ведаеш, у беларускіх вёсках было папулярна як это? Бульба-срач, да? І ён звычайна заканчваўся тым, што бабы просто Ты выходзілі. дурак, сам дурак, Не, да? чаму дурак, просто дупы паказвалі адно адной і все, і разыходзіліся. Да? Так вот, мне здаецца, што ад журналістыкі ў прынцыпе засталося вось гэта вось паказванне дупаў. Да? Але ведаеш, Павел, у мяне такое ўражанне складваецца, што ты ўсё роўна вельмі любіш прапаганду. Нават Жыць без нейкія праграмы ёй прысвячаеш розныя. Прывітаннячка, гэта крынж тыдня. Праграма на Еўрарадыё, дзе мы смяемся з нахабнай махровай прапаганды. Ну так это ж Крынжы, мэнжы, там чык-чырыкі і гэтак далей. контрпрапаганда, гэта ж іншае. Это мазахізм, што ли? Ну, у пэўным сэнсе, конечно, калі все это глядзіш, калі вось ацэньваеш гэтыя выкрутасы, да, як вось перакручваюць людзям мазгі просто з ног на галаву, все пераварочваюць, то, конечно, да, цяжка это ўсё. Але нехта ж мусіць замест вас, шановныя гледачы, гэта ўсё праглядаць і абвяргаць. Прапаганды куча, але яна ўся такая аднолькавая, калі шчыра, што ўжо робіцца крыху сумнавата. Але я разумею, як у гэта проста паверыць. Это такая спакушальная думка, ведаеш, ты сидзі, нікуды не лезь, все нормально, без цябе разбярэмся. Вось, просто хадзі кожны дзень на завод, в школу, Я думаю, кругамі і гэтак хадзі, далей. туды-сюды. Это калі ты будзеш дрэнна сябе паводзіць, будзеш хадзіць кругамі. Ну вы ж ужо, як Еўрарадыё, колькі гадоў ужо не ў Беларусі працуеце? Мы ў Беларусі працуем з 21-го года. Ну, ўжо Ну, 3 гады. Амаль 3 гады. Да. Мгм. І як вось за гэты час? Оторваліся вы ад рэальнасці ці не? А я думаю, што наадварот, калі шчыра. Па-першае, ну, шмат у нас у журналістаў, там сяброў, ва ўсіх журналістаў былі і ёсць крыніцы, і ну, ніхто ж не перастае камунікаваць, там, сябраваць, няхай сабе мы ўсе і на адлегласці. Ёсць у нас сябры, якія тут, а ў іх ёсць сябры, якія там, да, і все яны дзеляцца сваімі адчуваннямі, там, тым, што адбываецца і гэтак далей. Усё роўна нейкія вот туганейка па нейкіх гэтых такіх палявых рэпартажах з месца падзею гэтак далей. Таму што, вось глядзі, напрыклад, былі нядаўна выбары ў гэтую каардынацыйную раду, але праходзілі онлайн. Угу. А вось калі былі выбары у Беларусі, там, у мясцовыя саветы, вось ты мог спакойненька пайсці на участак, правесці там рэпартаж і гэтак далей. Дарэчы, давайте паглядзім гэты рэпартаж. Мы распачынаем тут і цяпер праект, які называецца ліхтаральная міля. Па аналогіі з барнай міляй мы пройдзем па выбарчых участках Мінска і на кожным, дзе ёсць буфет, вып'ем грамулечку каньячку. А што тут сказаць? У цяперашніх умовах, вось у 2024 у цяперашняй Беларусі гэты такі рэпартаж таксама ён немагчымы. Ну, на першым жа буфеце мяне б завінцілі. Што вы тут здымаеце? Это для чаго? А парочыць хочаце избирательную сістэму нашу? Да, і все, паехал бы я з буфета разам з аператарам туды, дзе выбары не адбываюцца ўжо. Чаму? Там адбываюцца. Не, мне здаецца, што ў ізалятарах не галасуюць у нас. Ну што, Павел, расказвай сваю нейкую цікавую эмігранцкую гісторыю. Эмігранцкая гісторыя. Ну, я ўжо сказаў там на пачатку недзе праграмы, што я калекцыяную піва. І вось аднойчы, уночы, я яшчэ недавно толькі пераехаў у Варшаву, пайшоў я набыць у спецыялізаваную краму піва. І трапілася мне там прадавачка. Ну, такая разгаворлівая, такая прыемная, все мне тлумачыць. И кажет, что это смакуе, это там такое, это не такое, это не бери. Ну, конечно, по-польску. А ну, ты что? Очевидно. А ты что? А я все разумею,
як пёс. О, як... Але сказаць не магу. О! Ты вот Ну, больш молодец. разумны пёс атрымліваецца. Ну не ўсе такі таленавітыя. Я ще по-польську не навчився так само. Ну, але хаця б на якой. А я от яе слухаю, все разумею, і вже думаю, ну треба мені сказати їй неяк, що якби... Що я купляти сьогодні нічого не буду. Ні, я то Я нормально. тільки Я, поглядіть. що я не мой, а я все розумію, я все нормально, але я просто нічого не можу відказати нормально. І я починаю казати вот это вот, що ну, є ще не Польська база, не згинела. там, думаю, як це мені сказати, що мені складно розмовляти по-польську. Да? І от у мене слово, вибір. Складано, тяжко. Да? Ну, от по-білоруську, як ми скажемо, що мені складно розмовляти по-польську. Мені тяжко розмовляти по-польську. Да? Я от стою і думаю, яке мені слово вибрати? Кажу, ну, мені є ще складно мовити по-польську. І вона така глядить на мене, така не розуміє реально просто, що я сказав. Я так само гляжу на неї. Тут я така Складано. скеміла і така каже, трудно. Трудно. І я так Це думаю, що значить? якого хера, думаю? Вот, ну, є же слово інше. Вот Ага. є тяжко, да? Тяжко. А в польській мові є. Вот далі, да, можемо Там може бути складано, різне тяжко, да, значення. стільки слов є. А тут у польській мові треба використати російське слово трудно. А ти вообще впевнений, що воно російське? Ну, Може, трудно. це протославянське некое? Може бути, але уживається на російській мові, а в білоруській мові, наприклад, воно не уживається. Ти не будеш казати, що мені трудно там що-небудь зробити. Да? Ти будеш казати складано, тяжко. А в польській мові є тяжко. Але це коли ось нечто. Ти піднімаєш, це так тяжко підняти. Тяжко. Тяжа. Да, і ось, ти піднімаєш. Ну, логічно. Ёсць слова складана. Гэта вось калі мы гэтую шклянку разаб'ем, а пасля складзем ну, яе за лагічна скепачку, так да, само. то гэта будзе складаная шклянка, типа вось нешта складана. А размаўляць па-польску трудно. І палякі нават это іх такі слова пустазелля, да, такое, типа яны ўвесь час, но трудно. Дарэчы, нельга казаць типа, калі ты ў польскай кампаніі, тому што непрыгожае слово. Дакладней, слово «пригожае» означае не вельмі такую рэч, якую прынята згадваць Наші глядачі пагугляць. у прыстойным грамадстве, да. Вось, але ну вот А калі я скажу типу ці кшталту? типу ці кшталту, я думаю, нормально. Типа. Вось, і, ну, все, я-то запомнил з того часу, што трудно по-польску. Карацей, і от ну, 40 гадоў, разумееш, ужо цяжка вучыць новыя мовы. Трудно. Трудно, асабліва калі у цябе ўжо ў галаве ўжо беларуская мова, руская мова, украінская мова. Адкуль украінская? Нормально, ну, тому што часта ездзіў у Кіеў ў мінулым, да, дарэчы, Жывеш уже ў Польшчы 3 гады. так класна ва ўкраіне пераходзіць на украінскую мову вообще. Я не ведаю, украінцам можа не падабаецца, калі я размаўляю па-украінску, але мне вельмі падабаецца. І вось цяпер трэба вучыць польскую мову, у цябе ўжо все вот у галаве насрана, як мы тут вырашылі. Што сёння праграма, не адмыемся потым. Я Вось такая вось свою белую шаўкавістую поўсць не адмыю ніколі. Фекальная тэматыка. Вось, і ну вот с цяжкасцямі. Так, а піва купіў? А піва купіў, конечно, господи. Это называется у нас польская мова закупова. Паша, а вось раскажы, па чым ты сумуеш у Беларусі? Я ўвогуле сумую па Беларусі. Таму што я сваю будучыню, ўвогуле сваё жыццё бачу, конечно, у Беларусі. І на яе карысць. Але я раю таксама людзям, якія апынуліся ў такім становішчы, як я, добра бачыць у гэтым. Таму што, ну вось, калі б не Лукашэначка, калі б не Пуцін... Так ты бясчотна называеш? Да, ну, а ты як? А я Што ніяк. не любіш? Стараюся не ўжываць это імя. Окей. Ну, карацей, калі б не гэта два дзеда, ну, наўрад ці я б пражыў у Польшчы, вось 3-й год дажываю, яшчэ, відаць, некалькі гадоў пажыву. І гэта, канешне, такі досвед цікавы. Ну, рэальна цікавы. Вось, за мяжой, всё чужое, як бы ты пачынаеш знаёміцца з іншымі людзьмі, глядзець, як они жывуць, улівацца ў гэта.
Канешне, калі б не яны, я б шчасліва жыў у Беларусі са сваімі сябрамі, з бацькамі, са сваякамі, ездзіў бы ў вёску да дзядзькі, хадзіў бы па сваіх любімых месцах там, і гэтак далей. Вось. Ну, але таксама гэты досвед, які, ну окей, ну не па нашай волі, але ён нам выпаў, да? Ну, давайце яго абарочваць на карысць сабе. Вось. Ну, а так сумую, канешне, да. А вось скажы, калі б, не ведаю, пад мае гарантыі ці пад нейкія іншыя гарантыі, табе б сказалі, вяртайся, табе нічого не будзе, вось што б ты першай справай зрабіў бы? Я просто не паверыў бы ў гэта натуральна, таму што і гэта вялікая праблема, таму што я рэальна не ўяўляю, што мусіць здарыцца, што мусіць змяніцца вот сёння ў Беларусі, каб, ну, я быў упэўнены, што вот я і такія людзі, як я, мы можам вярнуцца. Ну, для мяне, канешне, знакам было б, калі б выпусцілі з-за кратаў і дазволілі, напрыклад, займацца палітыкай тым людзям, ну, якія рэальна, ну, прынамсі, у маім уяўленні, ну, таксама, ну, безумоўна, трэба выпусціць усіх, да? Але калі выпусціць Статкевіча, калі выпусціць Северынца, калі выпусціць Ціхановскага, да? Тых людзей, і калі ім дазволіць займацца палітыкай у Беларусі, дазволіць прайсці ва ўладу. Вось тады, я думаю, што, ну, можна будзе ўжо плюс-мінус спакойна, як бы з гарантыі вяртацца. Тваі гарантыі, ну, прабачылі, ўсё ж такі не, гэта была спакуслівая прапанова, але вымушаны пакуль адмовіцца. Ці ёсць у цябе нейкая такая мара жыцця нейкая? Ведаеш, мара ёсць у мяне, да. Таму што мне вельмі падабаецца журналістыка, але я ўсё жыццё сваё марыў пісаць музыку. Вот я думаю, што калі все гэта скончыцца перамогай дэмакратычных сілаў, калі ў Беларусі адбудуцца дэмакратычныя перамены, калі Еўрарадыё вернецца, запрацуе нарэшце ў Беларусі як радыё, як паўнавартасная FM-станцыя, пра што мы направду што думаем з 2005 года, власна, з заснавання Еўрарадыё. Ведаеш, як Еўрарадыё заснавалі? Перад выбарамі 2006 года, памятаеш, Міленкевіч, Казулін і Лукашенко, да, значыцца, і мы думалі так. Пайшлі ў бар, да? Мы думалі так, а выходзіць, а афіцыянт ім і кажа, да? Ты таксама скуф яшчэ ты. Вось, карацей, і вот мы стварылі радыёстанцыю і думалі так, зараз дэмакратычны кандыдат выйграе, адразу ў краіне пачнуцца перамены, з'явіцца. Ну, вы наіўныя якія. Да, былі вообще наіўныя. Рынак вольных медыяў з'явіцца. А мы ўжо ў Мінску, у Беларусі, у нас ужо сетка корэспандэнтаў і ньюсрум ёсць. І мы як пачынаем валіць такую прямо крутую нармальную журналістыку і адхопліваем адразу сабе кавалак гэтага рынку, гэтых людзей, якія хочуць нармальную інфармацыю кожны дзень, да, реально даведвацца не пра надоі і поспехі стратных прадпрыемстваў, да? Не, мы таксама пра надоі шмат рабілі. Вось, але проста, можа, крыху іншага. Вось, і як бы, ну, вот з таго часу мы вот у такім становішчы, разумееш? Вот калі мы вернемся, можна будзе у нейкія больш маладыя рукі перадаць Еўрарадыё. Вось, і тады... А самому пісаць музыку? А сам пайду музыку пісаць, да. Вось такая вось у мяне мара. Дзякуй табе, Павел, за тое, што быў сёння ў мяне ў гасцях. У знак павагі і падзякі вось табе мой падарунак, гэты залацісты шпіц, які ўжо стаіць на гэтым стале. Паставіш яго побач разам са сваёй крыштальнай савой. Дзякуй вялікі, што запрасілі. Канешне, падабаецца табе? Клас, вельмі падабаецца. Што, ведаеш, не з пустымі рукамі, а як з поля чудес. Вот сектор прыз на барабане. Канешне, канешне. Ну, а вам, сябры, дзякуй за тое, што вы даглядзелі гэтае відэа да канца. Паставьте нам падабайку, напишите каментар, абавязкова падпішыцеся на наш канал. Таксама на канал Еўрарадыё. Калі вы ў бяспецы. Вось.
Ну і да новых сустрэчаў. Пакуль! Пакуль! Да, у меня есть адчуванне, што ўсё гэта вялікая галава на гэтым У нас не мацюкаюцца. ёлкі не п'юць, не мацюкаюцца. Што у вас тут Маральна, высокамаральнае шоу. за багадзельня?